Я... А, пачакайце-ка, зараз павінен пайсці. Зараз павінен быў з'явіцца звук. Так, дайце-ка яшчэ адна спроба, хвіліначку. Зараз ён павінен знікнуць наадварот. Добра. Усё, нарэшце. Так, добра, я складана налады трошачкі. Мне прыйшлося ўвесь пакой тут пералапаціць, каб з жонкамі пералапацілі яго, каб можна было пастрыміць з PlayStation, і яшчэ, каб у вам быў плюс-мінус нармальны гук, бо з гарнітур, які ў мяне ёсць, гэта нешта нейкая кабзда, я вам шчыра скажу. Таму зараз я выкарыстоўваю свой стары мікрафон. Вось яго падключыў. Дзякуй вялікі. У нас, для тых, хто не ведае, зараз мы будзем гуляць з PlayStation, бо камп'ютар уехаў у рамонт. Я яшчэ распавяду трошкі гісторыю, ёсць навіны пра яго. Вось, давайте ўжо пачнем новую гульню. Тут трошкі знешні выгляд. Трошкі святлее, у мяне тут даволі цёмна. Так... Так. Добра. Налады. Не патрэбна аўтаматычнае пераключэнне. Паехалі. Персонажа... Так, напрамую з PlayStation. Well, you've come to the right place. Yharnam is the home of blood ministration. You need only unravel its mystery. But where's an outsider like yourself to begin? Сімс будзе ў сэнсе стварэння персонажа? Я не думаю, што я доўга буду яго ствараць, калі шчыра. Яны даволі аднолькавыя атрымліваюцца ў Bloodborne. Даволі аднолькавыя. Як бы яго усе налады не круціць, там толькі фрызуру. Так, увесці імя. Тут усё вядома. Дайце момант. Уводжу імя. Я спадзяюся, баланс гука і гульні нармальны. Гульня зараз будзе трошкі ціхаватая, гэта нармальна, яно таму што мы ў меню, якім ствараем персонажа. Наконт стрымоў. Так, камп'ютар зараз у ремонце, таму я стрымлю з PlayStation. Гэта напрамую PlayStation сама PlayStation. То бок ніякіх картак захопу ў мяне няма. Адзінае, што прыйшлося пакруціць з гукам. Вось, таму не працуюць узнагароды на пятнічныя стрымы, і самі пятнічныя стрымы, галасаванне не працуе, і я не вельмі магу арганізаваць пятнічныя стрымы, таму і оверлеяў ніякіх няма. Вось. Хутчэй за ўсё, алёрты таксама працаваць не будуць, таму што, лагічна, таму што чаму яны павінны працаваць, яны павінны мне праз OBS працаваць. Так, дзе трошка... Так, мы... Юрны хам, вось гэты, горад такі. Так, у нас прадгісторыя. Гэта вось параметры, я ўжо даўно не гуляў Bloodborne, трошкі ўжо падзабыўся. Я так-то... Вось. Ёсць з усіх варыянтаў нашых пачатковых статыстык ёсць адна, якую я абяру 100%, таму што кавалак гаўна, карацей, пачатак. Цудоўна. Проста ні халера мы не здольныя. Так. Узрост. Голас. Можна яго праслухаць, голас? Няхай будзе. Так. Як ён выглядае? Давайте стандартнае. Зноў жа, гэта не вельмі адрозніваецца. Колькі... Тут галоўнае, на мой погляд, гэта фрызуру абраць. Вось зараз самае важнае. Так. А дзе выгляд? Я не бачу. Дэталі твару, хутчэй за ўсё, вось оно. Во. Фрызуру трэба. Во, ідэальна. Усё мы падрыхтаванае. Паляўнічый. Давайте, можа, нешта гэткае.
Во, будзе у нас лорд Левалет. Ось давайте ось такі. Вядома, сам падыходзячы яму колеры валасоў патрэбна падабраць. Вось прыкладна такі. Яшчэ крышачку, і потым зялёнага. Не, зялёнага не будзем дадаваць, то чырвона-зялёны, ну вы ведаеце, карацей. Ну яго. Вось так. Лорд Левалет. Мы гатовыя. Падрыхтавалі персонажа. Дзе вусы? Блін, дакладна. Вусы. Так. Вось гэта хутчэй тут будзе. Не, давайте без гэтых вусоў, давайте... Во! Ідэальна. Зноў жа... А я магу неяк хутчэй гэта змяняць колер, а то ён вельмі павольненька змяняецца. Вось, ёсць хуткая змена. Усё, знайшоў. Ідэальна. Эй, куды? Назад. Мне ж налада патрэбна. Ёсць. Цудоўна. Вельмі шырокім твар. Я не ўпэўнены, як гэта зрабіць. Твар. Вось гэта хутчэй за ўсё. Не, нос. Гэта неяк амаль незначна змяняецца. Так, можа... Во, ёсць шырокі. Не тое. Не, гэта ўсё ніякіх экстрэмальнасцяў. У бакі, давайте вось шырокі. Вось так. Ну. Прыгажун. Я гатовы. Усё, я на гэтым спыніўся. Хопіць. Цудоўна. Мне падабаецца. Так, захаваць у улюбёнае абавязкова. Я павінен гэта пакінуць сабе на потым. Добра. Хто не ведае, Bloodborne існуе ўжо даволі шмат гадоў. Гэта літаральна гульня, за якой я набыў PlayStation. Ось. Ці плануецца поўнае праходжанне? Хутчэй не, бо налада, калі што, пакуль у мяне няма карткі захопу, і я толькі зараз задумаўся аб тым, што мне так зараз прыемна, па тыпу сам факт, вось, сесці на канапу і пастрыміць канапы, гэта прыемна, але у мяне ж ёсць галасаванні, і ўсе мае галасаванні на камп'ютары, і вось без карты захопу я нічога гэтага арганізаваць не магу, у мяне вывальваецца вельмі важная частка канала, таму я пакуль сабе не магу тут дазволіць праходжанне Bloodborne. 1 з каточкаў на стале каля канапы, не на самой канапе. Чаму 4-й ўзровень? Гэта, наадварот, самы нізкі ўзровень, які толькі магчыма. Бо Origin, усе астатнія пачынаюць з 10-га. Гэта самы найніжшы. 4-й ўзровень самы нізкі. Ніжэй нельга. Усё, падпісалі наш кантракт. Пачынаем паляваць на розных ваўкалакаў. Good. All signed and sealed. Now, let's begin the transfusion. Oh, don't you worry. Whatever happens, you may think it all a mere bad dream.
Гэта хутчэй на прыёме у гэтага самага у святой інквізіцыі адбываецца. You found yourself a hunter. Прачнуліся у клініцы. Па ідэі, у гульне запланавана, што я зараз памру. Ну, гэта то, з чаго ідэальна павінна пачацца ваша гульня і праходжанне, вы павінны памерці. Наколькі памятаю, ні халеры няма. Дакладней морг? Не-не-не, гэта клініка такая. Прыгожая. Так, а забіць нас павінны вось той хлопча, бачыце? Вось там. Толькі рабіць мы гэтага не будзем. Паміраць мы не збіраемся. Працягваем бегчы ад яго. Для тых, хто не знаём, я гэту гульню ўжо праходзіў. І пачатак ужо, ну, як усіх дэталяў не памятаю. Ой. Усіх дакладна дэталяў не памятаю, так трошкі. О, готова. Полезли ад яго, нахрен нам не патрэбны. Прыемны гук, так? Там вось босс сядзіць. Вось там. Мы да яго хутка прыбежым. Ну як, не хутка, не халеры. Нам яшчэ да клерик біста бегаць і бегаць. Так, на гэтым мы адпачнем і вернемся у сон паляўнічага. Для тых, хто не разумее, якога хера адбываецца, гэта нармальна. Гульня, як любыя соус-лайкі, пра то, як вы цыркаецеся ў розныя месцы і спрабуеце даведацца, што навокал вас увогуле ёсць. Мы хутка сабе нешта лепей, можа, знойдзем, можа, апранем. Добра, трапілі ў Марыў. Трэба паразмаўляць з гэтым чалавекам, бо ён нам распавядзе, што чалавек-то, ты увогуле паляўнічы. You must be the new hunter. Welcome to the hunter's dream. This will be your home. Дзякуй. Паселімся тут. А ці чалавек мы... Мы чалавек. Гэта дакладна. Пытанне ў тым, у якім мы стане знаходзімся. Гэта не зусім зразумела. Сюжэтна, я не ведаю, па тыпу гульня даўно ўжо выйшла, таму я не вельмі ўпэўнены, ці... нам же ж... Дакладна, нам же ж трэба выгляд свой. Як тут было? Мне ж патрэбна выглядаць, я ж стылёвы. Што тут? Такі твар губляць. Так, каб я памятаў, што ў нас дзе ляжыць тут. Мне павінны выдаць тут дзесьці зброю. Вось вы, дайце мне, калі ласка, падаруначак. Першая наша зброя. Давайте возьму вось яго. І пістоль, по-моему, альбо... Я не памятаю, што з гэтага што. Я возьму просто на выбор. Так, трэба іх яшчэ і апрануць. Ой, не то я націснуў. Гэта было тут. Зброя. Так, усё правильно тут. І пісталет.
Якая баявая сістэма? Для тых, хто знаёмы з соус-лайкамі, то толькі невялічкія змены ёсць, але ўвогуле сама гульня дазваляе карыстацца зброяй у левай і правай руцэ, то бок мы нешта бярэм. Кнопкі пачухаць жопку няма. А пытанне, каму жопку пачухаць, так што тут вельмі важна. Звычайныя атакі, то бок ёсць серыя невялічкія камбінацыі, ёсць моцныя атакі. Вось яна, напрыклад. Ёсць у нас таксама самае важнае фокус у гэтай гульне, што любая зброя мае два станы. Яна можа раскладвацца і складвацца. То бок, напрыклад, гэтая піла, у яе ёсць гэты рэжым, і гэта змяняе наш набор удараў. Вось. Так же само ёсць камбінацыі пры пераключэнні. То бок мы пачынаем атакі з аднаго стану і пераключаемся ў іншы. Я думаю, што не атрымліваецца ў мяне. Я стаміўся. Я то думаю, чаго ў мяне не атрымліваецца. Вось оно ёсць. Напрыклад, пачынаем атаку і раскрываем зброю. Гэта вельмі прыгожа асабісці ў вельмі цяжкай зброі, якую там ёсць вельмі прыгожы меч і молат адначасова. Па тыпу у вас ёсць цяжкая частка, гэта, па тыпу у ручцы молата знаходзіцца меч. І ён, галоўны герой пераключаецца паміж мячом і молатам, даставая як бы знутры вось гэтага молата вось гэты меч. Вельмі прыгожая анімацыя, вельмі падабаецца. Так, агульна па сюжэту я пакуль, я не ведаю, у нас не будзе хутчэй за ўсё серыі стрымоў, таму я ў прынцыпе магу распавесці, што дзе. Я лор так-то ўжо падзабыўся. Вось, і можа не ўсё дакладна распавяду, але прыкладам мы зараз адкрываем паляванне. Мы прыйшлі ў Ярнам, каб вылечыцца ад хваробы. І ў Ярнаме, вось той прыём у лекара, з якога ўсё і пачалося, нам пералілі трохі старой крыві. Мы сталі паляўнічым тут у гэтым горадзе. Вы бачыце, вось так прыкладна паляўнічыя ўсе і выглядаюць. Яны максімальна брутальныя людзі. Так, добра. Больш ніякіх тлумачэнняў гульня не дае. Па тыпу, нават гэтае то, што я сказаў, яно не вельмі зразумела, насамрэч. Паплюшчаныя, так, трошкі. Мы вернемся ў цэнтральны Ярнам. Зараз вось дакладна у гульне, як і ў іншых соус-лайках, ёсць магчымасць перасоўвання. Калі вы адчыняеце новае месца як бы захоўвання вашага, гэта вогнішча, звычайна, у нашым выпадку гэта будуць ліхтарыкі на падлозе. Ось такія ліхтары. Мы, дзякуючы ім, можам перасоўвацца па гораду, і горад даволі вялікі. Тут да халеры ўсяго. Пойдзем пакуль што. Я спецыяльна прабегся. Мы былі вось у тым будынку, клініка Йозефкі. Я прабегся сюды адразу, бо я не жадаў, каб мяне забівалі, потым я ачуняў, потым я паглядзеў бы тое ж самае. Шмат часу. Метро няма, вось гэтае нашае метро і ёсць. Так, трошкі сабе лячэння. Опс, не тыя кнопкі, я яшчэ вучуся. Ту-ту-ту-ту. Гэта не адчынена пакуль, каб туды трапіць, мне трэба выйсці, наколькі памятаю. Наша мэта, так-то ўвогуле бліжэйшы босс, знаходзіцца вось на тым масту. Справа ў тым, што каб туды дабрацца, нам яшчэ прыйдзецца трошкі павошкацца па горадзе. Нармальна так. Так, улева нельга, толькі адзін шлях у нас. Вось сюды. Толькі наперад. Так, гэта літаральна прыйшоў па ковід, выйшаў брутальным лордам. Я яшчэ і трошкі забрудніў сабе твар. Чым мы хварэлі, гэта пытанне. Там ёсць версія нейкая самая папулярная. Дакладна сама гульня не гаворыць пра гэта. Так, да вас я не пайду, ідзіце нахрен. Я пайду ў іншы бок. Я сабе скарот адчыню. Дайце ко мне момант, у мяне чатка зачынілася. Оп, ёсць. Справа ў тым, што можа мы нічым і не хварэлі. Тут, разумееце, ёсць калі у Dark Souls увогуле ёсць такой момант, што ты не заўсёды ўпэўнены, што ўвогуле ў цябе адбываецца у падзеях, то
то канкрэтна ў Bloodborne гэта падвоена, бо тут ёсць такая штука як мара. Ну па тыпу вось тое месца, дзе нам сказалі, што мы хлопча, прачніся, ты паляўнічы. Гэта месца насамрэч з'яўляецца марай паляўнічага, і сам наш герой, пытанне, што з'яўляецца марай, а што рэальнасцю. Ну, тут па тыпу нельга давяраць, скажем так, таму, што гаворыць гульня. Гэта ускладняе трошкі разуменне лора, бо тут ёсць, скажем, некалькі ўзроўняў, наколькі ты можаш бачыць рэальнасць у гульне. Вельмі цікавая механіка. Справа зверху вы можете паглядзець, у мяне паказана колькасць маёй крыві 510, і знізу знаходзіцца 0 вось гэты. Вось гэты 0 паказвае, наколькі мы бачым мір рэальным. То бок мы, насамрэч, яго бачым увогуле нерэалістычным, ён не такі, насамрэч. І чым больш у нас будзе такога, тым больш нам будзе адчыняцца яго рэальны бок. Так. Я не памятаю, на што страляць. Пуль у мяне кулю гэтых не тое, каб шмат, і гэты вораг даволі жорсткі. Мне бы увогуле з ім не змагацца зараз было бы. Оп. Ау. Я говорю, што ён жорсткі, так? Нам пералілі кроў мухамораў, хутчэй мухаморы пералілі нам кроў. Там маленькія такія пачваркі яшчэ вылезлі, насамрэч яны па тыпу проста перадаюць інфармацыю там. Вось бачыце, вось яны тут выпаўзаюць, нататачку даюць. Так, давайте мы зараз невялічкі скарот адчынілі. Мы зараз падзяўбемся і паспрабуем забіць вось таго хлопца вялікага. Так. Ага, добра. Подберем. Тая групоўка пойдзе па сваіх справах, а мы... Хлопча, калі ласачка. Ау. Ау. Я яшчэ жывы, вы паглядзіце. Лячыцца не буду, бо... Навошта? Я не памятаю, што за ім ляжыць. Мне падаецца, я зараз паміраю ні для чаго. Ну, нічога карыснага я з гэтага не атрымаю. Але я паспрабую, таму што магу, таму што мне проста цікава. Наконт камп'ютара. Цікавая рэч адбылася. Давайте, насамрэч, нам трошки не хапае брані. Давайте апранем сабе капялюшек. Ой, так, кнопка. Дык вось. З камп'ютарам якая цікавая рэч. Я адправіў камп'ютар у сераду. Цудоўна я пачаў. Я адправіў камп'ютар у сераду, і ён не мог выехаць з Варшавы прыкладна 2 дні. То бок знаходзілася ў Варшаве. І так я не адправілася да майстэрні. Майстэрні павінны былі паглядзець, што ў мяне там за праблему з мацярынкай. І ведаеце што? Сёння званок праходзіць з майстэрні, да і даехала, ўсё цудоўна. Яны адразу ж пачалі займацца маім камп'ютарам, я вельмі ўдзячны ім за гэта. Давай, атакуй. Чаму я такі павольны, а? У мяне рэакцыя не хапае на гэта. Ау! Ну, вось тут там нейкі капздам. Прыбег забіўся. Дык вось. Калі ён прыехаў, сёння патэлефанавалі з гэтай майстэрні і сказалі мне, што з камп'ютарам усё ў парадку. Чалавек паспрабаваў, і тыя USB-парты, якія не працавалі нават у біясе, і ніадкуль увогуле, я быў упэўнены, што яны памёрлі, яны чамусьці пачалі працаваць у іх у майстэрні. Мне ў панядзелак павінны будуць даслаць відэа і яшчэ справаздачу па праверцы кампа. Ну, то бок там яшчэ, што водклікі, якія ў такіх прылад ёсць. Карацей, дзіўная справа. Я не магу зразумець, што такога адрозніваецца ў іх у майстэрні, чаго няма ў мяне. Сімулянт, так. Ага, ты не будзеш мне аддаць, парыраваць цябе. Ну, добра, давайте яго проста задзяўбем. Адчапіся.
Ты головой бить умеешь? И он умеет бить головой, уявите себе. Что ты будешь робить зараз? Так вот, за этим компом... Ау! Головой не бейся. Обдыматься полез. Я пожадничал. Ось, забили. Угу. Здоровье за его подобрали. А тут, кажется, корыстно ее, что? Мне подается, я промарновал час зараз свой. Так, это было не для чего. Меншую нас гэтым. Прыедзе зноў не запрацуе, такое магчыма. Калі гэта адбудзецца, будзе пытанне, што мне рабіць далей. Бо гэта значыць, што ёсць нейкая праблема, якая знаходзіцца толькі ў мяне. Адзінае, што я не паспрабаваў з камп'ютарам, гэта паспрабаваць яго падключыць у іншую розетку. То бок пытанне можа быць у гэтым. Яшчэ ёсць падазрэнне звычайная статычная электрычнасць, якая можа уплываць. Сухое паветра, ўсё гэта зіма, можа неяк звязана. Але ідэі ў мяне трошкі на гэтым падзламаліся, таму я не ведаю, у чым праблема так-то ўвогуле. Я магу падняць узровень, калі ласка? Так, я не памятаю, што я павінен у гэтай гульне зрабіць, каб мне дазволілі падняць узровень. Я так разумею, наколькі памятаю, мне патрэбна забіць першага боса, то бок вось такім вось абарванцам мне патрэбна і перамагчы клерик Біста. Калі я не блытаю. Ну добра, давайте адчыняць далей ярнам. Базіря чапаю, ды я вось не ведаю, нешта сядзеў там сабе. У куце. Я вырашыў спытаць, як у яго справы, і мне спадабалася. Так, зараз трошки пабежим по-іншаму. Ну, покричи мне тут. Я памятаю, што гэты хлопча не адзін тут. Ты ж не адзін? Але я дрэнна памятаю. Я дрэнна памятаю. Добра. Are you that outsider? Well, sorry, but I don't want anything to do with you. Trot along, will ya? Не вельмі тут шчаслівы незнаёмцам у горадзе. І што цікава, калі прыслухацца, там слышны крыкі ўнутры пакоя, і толькі калі я пачынаю грукаць у дзверы, яны заціхаюць. Are you that outsider? Well, trot along, will. Чуеце? Зноў пачынаецца. Так. Хлопцы, якая справа? Гэтыя людзі, вось якія ходзяць па вуліцах, яны самі палююць на пачвар розных. І нават паляць іх на вуліцах, можна пабачыць вось там тое, што гарыць, гэта яны самі з'яўляюцца паляўнічымі на монстраў. Вось тых таксама. Яны шукаюць дзесьці вось розных. Я не мясцовы, і самае цікавае, што гэтыя людзі самі па сабе, пакуль яны палявалі на монстраў, яны самі за гэты час пакрыху сталі пераўтварацца ў монстраў. І гэта не першае паляванне, якое пачынаецца ў Ярнаме. У Ярнаме ўжо бывало такое, што пачынаецца паляванне і пакуль, ось, бачыце, яны там паляць здаравенную пачварку вялікай групоўкай. У мяне страляюць. Давайте. Забыўся ты тут. Нас тут яшчэ шукаюць. Дык вось, звычайна як ідзе у Ярнаме? У іх мясцовая забава. У іх з'яўляецца шмат монстраў, і яны з гэтымі монстрамі разбіраюцца. Ау. Яны разбіраюцца з гэтымі монстрамі, скончваецца паляванне, ўсё вяртаецца ў нармальны стан. Але ў гэты раз у Ярнама нешта пайшло не так. Усё паляванне так і не скончылася. І гэтая ноч проста стала бясконцай.
і літаральна чакае свайго, скажем так, паляўнічага, які разбярэцца з пачварамі. Ось. Гэта тое, што ў іх тут здарылася агульна. Зноў жа, гульня пра гэта пачынае хоць трошкі тлумачыць вельмі не хутка. Трэба нармальна так яе прайсці. Па-мойму, увогуле яе прайсці патрэбна, каб гэта трошкі зразумець. І пажадана прайсці некалькі разоў. Бо некаторыя кавалкі інфармацыі проста разам не складваюцца. Ау, ау! Окей. Ну, не такімі ж кіпамі яны выходзяць. Ну, бо, тыпу, адна частка ў 2-3 гады, гэта такая звычайны тэмп. Так, мы памёрлі па дарозе вось там. Вось ту групоўку трэба разабраць зноў. Наконт таго, што яны аднолькавыя, так, яны, усе Dark Souls у сваёй аснове, у прынцыпе, маюць вельмі шмат падобных адна да адной рэчаў. Не скажу, што гэта дрэнна, таму што без гэтай формулы па тыпу нікому і не патрэбны Dark Souls, гэта па тыпу, о, блін, усе стратэгіі падобны адна на адну, ну так гэта ж не дрэнна. Адзінае, што не абавязкова я лічу для серыі соусаў, гэта вось гэта недакладнасць расказчыка. Ну, то бок, калі ты не зусім разумееш, што адбываецца. Гэта я не думаю, што абавязкова, але дадае трошкі змрочнасці і непаразумеласці ў гульню. Хлопча. Што прыбег такі? Так, гэтую групоўку разабраліся. Наколькі памятаю, тут справа быў адзін са стрэльбай. Где-то пачуваю тут. І тут быў адзін патрульны. Нешта я яго не бачу. Добра, давайте зайдзем з іншага боку. Яны па некалькі штук у год выходзяць? О, блін, каб яны выходзілі па некалькі штук у год. У сэнсе, што ад іншых кампаній, не толькі Dark Souls, а ў сэнсе гэтых самых Souls-лайкаў, то бок тых, хто спрабуюць. Ну, так. Але ж мала хто можа удала... Ну, не ўсе ўдала паўтараюць формулу. Вельмі шмат прыкладаў неўдалых. Таму я лічу, што зараз тое, што называюць соус-лайкамі, гэта ўвогуле, ну, па тыпу, як складана людзям прарэкламаваць, о, гульня падобная на Dark Souls, і у людзей рэакцыя такая, о, блін, яшчэ адна гульня падобная на Dark Souls. Вось. Але ёсць вельмі неблагі, за апошні вось, ну, некалькі гадоў выйшаў, гэта Remnant другі. Ён не пра Dark Souls, ён не про тое ж самае, шмат у чым не падобны, але ў яго ёсць, скажем так, агульныя рысы. Гэта... блин, халера, цябе я не чакаў. Ёсць стрэльбы у Рэмнанце, і яна складаная, скажем так, гэта дзве адныя рысы, якія супадаюць глобальна. Так. Дзесьці тут хлопча са стрэльбай яшчэ павінен быць. Гэта ты, так? Гэта ты у нас са стрэльбай. Не, гэта не ты. Ох, вас панадоело. Ай, не. Не ожидаю разбираться с вами. Эй, отшапися. Тыкай он своей рогатиной вогненной. Трошки яшчэ патронаў. Тут няма ні халеры. З баночками со здароўем мяне трошки праблема недахопах.
Не вельмі падабаецца гэта... Я не вельмі ўпэўнены, што мне падабаецца гэтая механіка ў Bloodborne, што шклянкі са здароўем могуць скончыцца, то бок яны як звычайны рэсурс. Ось. Мне больш падабаецца, калі... Ну, не... Проста гэта дадае ў гульню моманта неабходнасці фарма нейкага пэўнага, што не весела. То бок, калі ў цябе нейкае складанае месца, якое ты не можаш прайсці, таму што ты не навучыўся яшчэ яго праходзіць, перабіваць сабе тэмп гульні тым, што ты пабег кудысьці ў іншае месца і каб сабраць гэтых шкляначак, яны добра сюжэтна працуюць, ну, па тыпу, яно мае сэнс, чаму гэтыя шклянкі, таму што гэта насамрэч, ну, не проста баначка са здароўем, гэта шкляначка з крывёю, што ў лору гульні ўпісваецца. І гэта мае сэнс, што яны ёсць вось у гэтых хлопцаў, якіх мы зараз б'ем. Такіх шкляначак шмат. Бо гэта іх лячэнне. У жыхароў Ярнама такога павінна і ёсць шмат. А у нейкіх пачвар, напрыклад, гэта больш рэдкая рэч. Там злева зверху стаіць хлопча, які стрэльбе зараз. І яшчэ ёсць хлопча. Добра. Добра. Мы пакуль прасоўваемся глыбей у Ярнам. Да таго мастка яшчэ прыйдзецца павошкацца. Мы ідём у іншае месца, каб можна было адчыніць шляхі. Так. Хлопча злева дакладна пачне страляць. Ты можаш пабегчы са мною, калі ласка, у бяспечнае месца? Я пакажу тут, табе тут. Тут вельмі прыемна. Ёсць. Той хлопча зверху, хутчэй за ўсё мы яго проста так не здымем, так што адвядзем яшчэ сабе сяброў. Гэта адзін з тых, хто мяне забіў. Бачыце, у яго вочкі свецяцца? У яго мая кроў. Вось і мая кроў. Так. Хлопча? Як я сабаку пропусціў? Дзіўна. Весела яна скокнула ў вогнішча. О, там нас нехта чакае. О, усё яшчэ грукае. Ну, выходзь. Цябе чакаем. Я ўжо з тым складана не змагаемся, трэба вярнуць нам нашу прыгажосць. Усё. А то што мы так хаваем такое ад людзей? Так. Обойдем з гэтага боку. Я не памятаю дакладна, дзе тут быў ліхтарык. Мне падаецца, наступны ліхтар даволі далёка. Людзі падчас вось гэтага лакдауна зусім тут адурэлі. From round here? Well, stuck outside on a night of the hunt. How you poor thing. Яна гаворыць, што нам не пашчасціла, але насамрэч, наколькі памятаю, пазней у гульне будзе момант пераломны, калі ўсе гэтыя людзі, якія проста сядзяць па дамах, імі насамрэч адбываецца ўсё значна горш у іх, карацей, чым у нас. Нам, наадварот, можа пашчасціла, што мы не сярод іх. Так, гэтых воранаў я памятаю, кромкачоў гэтых. Не зусім прыемныя. Ой, не той націснуў. Давайте, скочце. Ось гэтага.
Вельми бяспечныя ребята, хлопцы. Оп. Есть. Дайте-ка мне момент, у меня чат зник. Знов. Есть. Так, а увогуле камп'ютер павінен з'явіцца дзесьці на наступным тыдню, калі з ім рэальна ўсё ў парадку. Так, вот гэты хлопча нас можа забіць. Даволі рызыкоўна да яго лезці, калі шчыра, пакуль у нас няма як мінімум нейкай брамы адчыненай. Скарот нам патрэбна. Вось тут наколькі памятаю. Не? Гэта месца не адчыняецца? Я яго дрэнна запомніў? Ну добра, давайте яго пакінем, не будем там рызыкаваць. Нам яшчэ, каб дабрацца да нашага ліхтарыка, яшчэ прыйдзецца трохі памаяцца. Дык вось, камп'ютер павінен быць на наступным тыдню, калі з ім рэальна ўсё ў парадку. Я паспытаў... Не адчыняецца. Не адчыняецца ён... Добра, я не буду разбірацца з гэтым. Я ўсё ніяк не могу скончыць, але тут месца небяспечнае вельмі. Падайдзе. О, выйшлі яшчэ на паляванне. Так. Дзе іх сустрэць тапаць? Я паспытаў у майстэрні, па мне страляюць цудоўна. Я паспытаў у майстэрні, каб мне пакінулі пакуль камп'ютар у сябе яны, і ў панядзелак яшчэ раз пераправерлі. Можа нешта зменіцца за выходныя. Хутчэй за ўсё не. Ау. Але такая магчымасць ёсць. Калі з кампом будзе ўсё ў парадку ў панядзелак, я паспытаю, каб нічога тут не зробіш. Я паспытаю, каб яны яго вярнулі назад. Вось, бо дзіўная тады сітуацыя атрымліваецца. Прыязджае да іх камп'ютар, я ім цэлы тыдзень дзяўбаў галаву, і то вызначылася то, што ў прынцыпе і нарм у мяне ўсё. Давай, сабака. Падыходзь. Ах ты ж, ё-маё. Ау! Ау! Ненавижу вас. Магія, так. Вельмі непрыемна, таму што мяне бянтэжыць, што праблема-то не... яна існуе. І у мяне проста няма на яе рашэння. Ау, стаміўся. Літаральна апошні удар. Яшчэ сабе шклянчык здароўя сабралі. Оу! А ты чаго сюды прыйшоў? Это вось той велізарны, які стаяў унізе. Давайте пашпацыруем з ім трошки. Раз ён прыйшоў сюды, то я магу вольна забраць тыя рэчы, якія ляжалі вось тут. Так. Паходняё. Ён трошки... О! Он такі, о, блин, я нешта засмучаны. Давай-ка я пайду. Хлопча. Я лорд Левалет. Ігнаруй мяне. Добра, можеш ігнараваць. Зараз можеш ігнараваць. Усё, забудься. Няма нікога. Так. Адсюль можна адразу трапіць да боса, але гэтага мы рабіць не будзем. Мы адчынім сабе скарот. Бо я не жадаю потым, калі што, бегчы да боса яшчэ невядома колькі. У нас ёсць лорд Правалет. Так, з іншай краіны, мы амаль не знаёмы. Так. Равно ніхто не бежыць? Не, не бежыць. Нешта я заблукаў. О, я ўзгадаў месца, але мне ўсё роўна патрэбна... Так, я памятаю месца. Сюды мы не пойдзем зараз. У любым выпадку мы сюды не пойдзем, нам трэба скарот адчыніць у першую чаргу. Скарот адчыняецца дзесь далей па мастку. О, як амаль ніякага пашкоджання мы не наносім яму.
Цудоўніка, яшчэ і другі. Адчапіцесь ад мяне, калі ласка. Ведаеце што? Пабеглі ад іх. Нахрен вас, нахрен вас. Не-не-не-не-не-не-не-не. Пабеглі. Я не ведаю, куды я бягу. Я спадзяюся, што туды, куды патрэбна. Так, гэта павінна быць туды, куды мне патрэбна. Там нехта крычыць. Няхай крычаць. Я спадзяюся, я добра памятаю мапу. Давайте, умару, хутчэй. Адчапіцеся. Ха! Уляцелі. Уф. Мы вярнуліся ў мару паляўнічага. Мы, на жаль, не можам падняць ніяк сабе ўзровень, бо нам патрэбна перамагчы першага боса, таму мы тут захраслі ў нейкім сэнсе. Вітаю, Яск, будь ласка. Мы, насамрэч, вельмі блізка да, наколькі памятаю, мы вельмі блізка да Клерік Біста, але я вельмі хуценька прабягаю. Ну, па тыпу, я ведаю, куды бегчы, і я не даследую мапу амаль, я просто бягу туды, куды мне патрэбна. Калі я нічога не блытаю зараз. Так. Ну, амаль спідран, так, амаль. Каб я памятаў яшчэ... Я ніколі не трэніраваў, я трошкі трэніраваў некаторыя скіпы ў першым Dark Soul'се і магу, ну так, нармальна праскачыць праз паўгульні, але з Bloodborne'ом я такога не рабіў, таму, ну так, это я пачатак прыкладна як памятаю, таму што праходзіў я яго, зараз складана сказаць, можа 7 гадоў таму, можа 8, ну калі ён выйшаў прыкладна, калі ён выйшаў і 10,5 гады пасля выхаду, вось прыкладна маю такі расклад з Bloodborne'ом. Пасля гэтага я да яго не вяртаўся, можа пару разоў перапачынаў, але ніколі далёка не заходзіў. Так, тут быў хлопча, вось ты, якога мы прабеглі. Мы яго можам пабіць. Ці ёсць нейкія яшчэ месцы важныя, якія прапусціў? Там вось будзе велізарны хлопча з кірпічом. Я не жадаю з ім сустракацца. Нахрен ён ідзе. Тут, наколькі памятаю, 10 хлопча з кулямётам. Вось гэты. І нехта быў зверху. Вы чуеце, ён там размаўляе? Пойдзем да яго. Ты тут? Дзесьці, не? А, вось он. Чакаў мяне ў цемры. А, блин, тут яшчэ адзін быў. Напужаў. Сядзяць такія. Ага, вось гэты шлях павінен быць да нашага пачвары нашай. Не памятаю, гэтага хлопца абавязкова перамагаць, каб пачаць бойку. Так, калі ласка, не нападайце на мяне ніхто. Я зараз паспрабую вызначыць адну рэч. Хуткія прадметы. Ці ёсць у мяне коктейлі Молотова? Ёсць. Вось яны. Іх можна кідаць якім чынам? Спадзяюся, я ведаю, на што кідаць. Бо ў мяне вельмі абмежаваная іх колькасць. У мяне ёсць нешта, што я магу кінуць, і не будзе шкада. Так. Вось этих каменьчыкаў. Давайте каменьчык кінем, каб я упэўніўся, што я правильно націскаю. Так. Усё правильно, каменьчык. Побегли. Бывайте. Першы босс гульні.
Вітаю. Ау. Упс, не пробил. Може, треба було притримати їх до того моменту, коли їх буде мало здоров'я. Бо я не пам'ятаю його увогуле. Прохожу на тебя. Ау. Не хотел, я его не памятаю. Только змарнаваў гэтых коктейляў Молотова. Лепей прытрымаем іх, літаральна, калі яго няшмат здароўя застанецца, тады пачнем кідацца. Альбо я зараз пераблытаў яго фазу, можа іх трэба кідаць наадварот на другой фазе, на першае гэта марнаванне гэтых коктейляў. О! Нарэшце я магу падняць сабе ўзровень. Але клерик Біст мяне забіў і ніякай крыві ў мяне не засталося. Вось. Зараз мне адчынілі магчымасць карыстацца мультиплеерам у гульне. Так, паразмаўляем з ёй. Што цікава, вось у гэтым моманце і гэта яна з'яўляецца лялькай, то бок, ну, яна па тыпу як манекен сядзіць і не можа размаўляць. Вось зараз яна ачуняла і яна літаральна выглядае як чалавек, то бок, ну, яна змянілася. У яе розныя мадэлькі нават і колер скуры, напрыклад. Вось, што цікава, што спідранеры, напрыклад, яны яе забіваюць. Забіваюць яны яе дзеля таго, што калі ты яе заб'еш, яна пераўтварыцца ў ляльку і будзе ляжаць вось тут у куце. Так можна хутчэй падняць сабе ўзровень, таму што няма анімацыі, глядзіце, ну я зараз не змагу сабе падняць неяк ўзровень. Калі так, то персанаж, вось гэта анімацыя, яна прысаджваецца, і я пачынаю абіраць сабе новыя магчымасці свае, яна мяне ўзмацняе. Вось, гэта анімацыі тады няма, і гэта трошкі для спідранераў хутчэй. Так, вернемся назад. Нам трэба... Будем бегаць зараз да клерик Біста, пакуль яго не пераможам, у прынцыпе. Было б няблага падмацавацца цалкам, але наша кроў знаходзіцца літаральна на тэрыторыі клерик Біста. Таму гэта ўсё можа проста быць не варта таго. Мы зараз, нагадваю, самы нізкі ўзровень у гульні, які толькі магчыма, 4. І мы не атрымаем... Ну, у нас ўсё даволі дрэнна за гэта. Усе параметры даволі... Хлопча? Усе параметры вельмі нізкія. Атакі мы амаль ніяка не наносім. Таму такі сабе ў нас пачатак. Я забыўся ўжо, навошта я яго забіваць сабраўся. У яго ёсць куля. Там чалавек з кулямётам. Вельмі файны чалавек, заўсёды падаюць кулі. А ты што тут робіш? Добра. Пайшлі адразу да клерик Біста. Няма чаго тут час марнаваць. Знову уже музыка пачынаецца. Это музыка, под якую нас зараз будут бить. Так, где моя кроў? Отдай мою кроў. Яшчэ трошки куляў. Добра, я паспрабаваў яго парыраваць, гэта не спрацавала. Так. Гульня не дасць нікуды... Ты не даведваешься, але гульня не дасць табе нікуды пайсці. Больш. У цябе ёсць, нават калі ты ўсё адчыніш ва ўсім горадзе, ну, па тыпу збягучых варыянтаў,
ты будзеш заблакаваны. І адзіныя два босса, якіх ты можаш сустрэць, гэта айцец Гаскойн і вось гэты клерик Біст. Это твой гэта твои два варыянты на забойства. І альбо ўвогуле толькі гэты клерик Біст. То бок, што б ты не рабіў, ты упіраешься ў гэтага босса. Просто ты можаш хутчэй да яго прыйсці, а можаш даўжэй хадзіць, таму што ты будзеш даследаваць іншыя кавалкі гораду. Там гэта і працуе. Мне спадабалася. Я бочка вырваў. Ау. Разловали. Ці гэта другая фаза? Мне падаецца, яшчэ не. Ён разлаваўся, але недастаткова. Так, эксплоринг гэта галоўнае. Па тыпу 80% гульні гэта як мінімум даведацца, што навокал. Што ведаць мясцовасць. Гэта вельмі цікава становіцца. Яшчэ одна вочка. Так. Разлавалі яшчэ. Я не памятаю, вось гэта ўжо павінна быць. Ау. Ці гэта ёсць? 161 пашкоджанне. Не шмат. Могло быць больш. А! Ну! Мой коктейль отдай! Отдай назад! Ау. Не, отшапися. Отшапися, кривоска. Есть. Ну все. С другой спробы няблага, вельмі няблага. Паглядзіце на гэты твар пераможцы. Зараз. О. Я пакіну вас пакуль што з тварам пераможцы і вяртаюся літаральна праз хвіліначку. Віншую нас з перамогай першага боса.
Я вярнуўся. Гэта быў першы босс, і ён, калі шчыра, вельмі просты. Нам зараз за другого. Отец Гаскоін з маім 4-м узроўнем, я нагадваю, я ўзяў сабе самы нізкі ўзровень, які толькі магчыма. З маім 4-м узроўнем гэта будзе праблемай. Вось хто рэальна босс. То бок першы босс яшчэ звычайна, акрамя першага Dark Souls'а, першыя боссы з'яўляюцца вельмі складанымі. Яны нават складаней, то бок калі вы іх перамагаеце, вось прабіваеце скрозь іх, далей даследаванне становіцца прасцей значна. Па-першае, вас навучылі ўжо ўсім механікам галоўным у гульне, і вы можете адолець па тыпу большасць ворагаў ужо. Ну, гэта доказ таго, што вы можете. Вось, вам становіцца значна прасцей. Тут жа гэта не самы першы босс, а Отец Гаскоін. І Отец Гаскоін, я не ведаю, на мой погляд, ён адзін такіх з пачатковых боссаў, ва ўсіх частках, ён можа самы складаны, я бы нават назваў яго. Я гавару толькі пра пачатковых боссаў, то бок першыя 2-3 боссы. Яшчэ адзін з душных босаў, гэта ў другой частцы, ў першай частцы, по-мойму. Гэта насамрэч... Не, Капрадэман там пазней, я не памятаю дакладна, я зараз спрабую згадаць. Мне падаецца, у першай частцы ёсць нейкія боссы, які душыць у самым пачатку навічкоў літаральна закідвае проста. Там лёгка забіць на гульню. Чаго мы жадаем? А жадаем мы ўзмацніцца. Так, мы як мінімум жадаем сабе здароўя і больш моцы. Наша бягучая зброя, наколькі памятаю, яна залежыць толькі... Так, яе моца вырастае з нашай моццю. Здароўе напапалам давайте прыкладна. Здароўе нам дакладна спатрэбіцца, пашкоджанне нам дакладна спатрэбіцца. Гэта мухамор? Не, гэта... Яе так і называюць, лялька. The Doll, по-моему. І ўсё, няма імя. Так, давайте размаўляем. Ты размаўляю з Германом? Так. But now serves only to advise them. He is obscure, unseen in the dreaming world. Still, he stays here, in this dream. Such is his purpose. Ну, яна зараз праговорила ось эту фразу. Паглядзіце, мы ў мары паляўнічага. Гэта сусвет не зусім рэалістычны, разумееце, так? То бок мы ў мары, і пры гэтым не ў сваёй мары, а ў мары іншага паляўнічага, які адпраўляе нас, каб мы змагаліся з пачварамі. Дзе ён? Куды ён паехаў? Чэк, ты на каляске. Куды ты укаціўся? Вот же ж. Куды ты покаціўся? Ён дзесьці тут павінен быць. Зараз. Можа, у садочак кудысьці заехаў. Сам чаго не ідзе, ён літаральна на калясцы. Ну, ён далёка не уедзе. Мне падаецца, он зараз там, за брамай. Мы туды... Там занадта рана туды. Так... Просто ён бывае яшчэ куды-небудзь прыкатваецца, напрыклад, вось, не памятаю, дзе месца было, можа, вось тут. І проста глядзіць у туман. Не, наадварот, мне падаецца, за домом. Вось туды зараз прабежымся. Вось у гэты бок. Вось тут ёсць схаванае месца невялічкае, і тут ён таксама... Не, няма іх тут. Не, няма, не бачу. Герман укаціўся кудысьці. Ну, добра. У нас зараз, ад таго, што мы перамаглі клерік біста, у нас мы атрымалі сімбаль. Я дакладна не памятаю, што за ён, но... Але я думаю, што ён дазваляе нам прайсці ў новую мясцовасць. Так. Вось гэты бэджык з благословеннем. Ну, добра. Гэты сам значок паляўнічых з мячом, які былі благословлены царквою.
Тут увогуле з гэтым Германам, ну, па тыпу галоўны сюжэт увогуле звязаны. О, я тут одну рэч забыўся ўзяць яшчэ ад пасланнікаў. Добра, паляцелі зноў у Ярнам. У нас ёсць, няма дзе прачнуцца. Мы з гэтай мары, не са сваёй зноў жа мары, можам прачнуцца ў розных месцах Ярнаму. Вітаем яго па-азерскі, вітаю. Давайте на мост. Нам, калі шчыра, нават з моста не тое, каб зручна, наколькі памятаю. Да отца Гаскоіна там даволі нармальна абыходзіць. Але зноў жа, чым круты соус гульні, гэта тое, што у нас... Гэта штука не адчыняецца, так? Мне не сюды. Гэта ў левел-дызайне, бо літаральна, памятаеце, я паказваў на гэты масток, бо я зараз падняў трошкі камеру, я не магу вось. Калі па прамой глядзець, то вось там. Калі камеру я падыму, то можа я выберуся зараз на больш бачнае месца. Во, адсюль бачна лепей. Вось там, літаральна, калі прама над галавой маёй глядзець, то там знаходзіцца наш другі ліхтарык. Мы, клініка Юзефкі, з якой мы прачнуліся, яна вось там. Мы прабеглі вось там па мастку, якога яна году 10-14 магу блытаць. 16-го. Нешта такое. Вось. Падняўся туды ўверх і абышоў там даволі вялікую частку горада, каб вярнуцца на гэты масток. Нам жа да отца Гаскоіна... Отец Гаскоін. Бачыце вось той масток? Вось там унізе. Мне патрэбна трапіць на гэты жа бок. Я магу паглядзець яшчэ са зручнага месца. Вось адсюль. Вось той масток. Вось он там ідзе. Мне патрэбна трапіць на той мост і вось на тую яго частку. Там будзе кладбішча, і на ім будзе гэты отец Гаскоін. Мне патрэбна тую частку. Наконт левел-дызайна, то бок ты бачыш месца, у якія ты трапіш потым. Вельмі цікава змяняецца кропка гледжання. Так. Вас я нават забіваць не буду, можа бегчы просто. Адчапіцеся. Не памятаю толькі, як туды выходзіць увогуле. Праз сюды? Магчыма, праз сюды. Ну, адчапіся ад мяне. Ідзеем за мною. Яшчэ хто-небудзь? Больш нікога па выглядзе. Так. Зараз па гэтых вулачках. О! Яна японская, так. Гэта From Software, а From Software, у прынцыпе, ну, японцы. Так. Мы... О, вы! Можа, адчапіцеся ад мяне, калі ласка. Бывайце. Не-не-не-не-не. Ага. Дрэнна. Гэта скарот зачынены. Нам патрэбна яшчэ яго будзе адчыніць. І чаму японцы так любяць готыку ў крывавых гульнях? Добрае пытанне. Маё меркаванне, вось, ну, у... Дзіўная рэч. Першы Dark Souls, ён выйшаў у нешта 9-м годзе, нешта такое. І даволі даўно, там, ну, у 9-м годзе навокал даволі даўно не было добрых гулян пра фэнтэзі. Ну, вось, па тыпу такога сярэднявечча. Сярэднявечча. А яно яшчэ і такое змрочнае ўвогуле атрымалася. У выніку японцаў атрымалася за доўгі час адно з найлепшых увогуле фэнтэзійных гулян. Таму што вось, ну, проста прызямлённага фэнтэзі даволі даўно не было. Там бліжэйшае, можа, Diablo 2 можа было. Ну, добра, можа, нешта яшчэ. Вітаю. Вітаю са мной. Мы сёння без камп'ютара, таму сядзім вось. Bloodborne ганяем. Я памятаю, што у спісе галасавання я сабакаў зараз забіваю, таму што яны могуць выскачыць. Я вельмі добра гэта ведаю, таму я ад іх адразу пазбаўляюся.
Яны ўвогуле любяць? Я думаю, што японцам цікава, ну, яны любяць сваю культуру, і мне падаецца, яны даволі добра цікавяцца, ну, увогуле паважаюць любую там архітэктуру іншых краін, ну, і традыцыі. Ім цікава на гэта глядзець, бо для іх гэта ўсё новае. Па тыпу для нас нічога новага ў нейкам у грэчаскай міфалогіі, напрыклад, нічога для нас новага, ну, не тое, каб ёсць. Але яна цікавая, так? Пры гэтым для іх гэта ўвогуле нешта канцэптуальна новае. Па тыпу ўвогуле не сутыкаючыся з іх традыцыямі, гісторыямі і філасофіяй. Так што, я думаю, для іх гэта ўсё вельмі фантазійна ўсё, ў прынцыпе, выглядае. Любы перыяд Еўропы. Я гэтага месца не памятаю ні халеры. О, глядзіце, што бачу. Якая цікавостка. Тут можна выпасть. У асадак, як мінімум. Давайте ўніз сходзім. Так. Я гэтае месца чамусьці адначасова і памятаю, і не памятаю. Ты, хлопча. О, там страляюць. Цудоўна, я яшчэ наскачыў на кулю. Я літаральна не стаяў на яе шляху і падышоў такі. Я жадаю яе з'есці. Сёння будзе смачненька. Вітаю, хлопча. Во, там яшчэ адзін падарожнік. Давайте да яго падыдзем. Спытаем, як яго справы. Змрочная, але цьмяная? Альбо ты маеш на ўвазе змрочная, але не цьмяная? Ну, она такая, стылістычная. Вось, мне вельмі падабаецца стыль Bloodborne. Вельмі файна. Так, я так і падумаў. У яе ёсць, ну, ёсць стыль свой. Увогуле скажу так за ўсе соусы. У прынцыпе. Адзінае я гавару, нешта я не разумею чаму, але мяне перабівае Elden Ring. Ён стылёвы, у яго ёсць свой стыль, але мне падаецца, гэта тупа палітра, ну, па тыпу сама гамма, якая абрана, вось гэта жоўта брудненькая такая. Асноўная, яна не адзіная, далёка не адзіная ў гульне, але ўсё ж такі яна асноўная, бо дрэва гэта R3 ёсць. Не падабаецца калярова. Я думаю, што я разумею, пра што ты. Я думаю, што, магчыма, у мяне такая ж праблема, і я нават здагадваюся, чаму мне не падабаецца гэтая палітра. Таму што для тых, хто ведае, вось гэты перыяд з 2007 па 2011 усе гульні, шматлікія гульні, і на камп'ютары, і на кансолі, у асабістасці на кансолі, мелі, халера, адну і тую ж каляровую палітру. Гэта вось гэтую карычнева-жоўта-брудную. Усе гульні. Іх настолькі было да халеры, што ўжо ад гэтага колера проста цягнула ванітаваць. Магчыма, у мяне з гэтым праблема. Я ўсё яшчэ траўмаваны той хернёй. Гэта літаральна ёсць перыяд. Вы можете загугліць, вы нават это як феномен знойдзеце гэтую халеру. Яны ўсе аднолькава выглядалі. Вітаю, Тодзі. Вітаначкі. Мяне тут застраіць усё спрабуюць. Так, я трошкі заблукаў. Нагадываю, я паказваў вам масток, на які мы ідзем. Магчыма, гэты масток, які я меў на ўвазе, гэта вось той. Але я дакладна не памятаю. Лепшая гульня ў свеце? Я не ведаю, мне складана вызначыць самую найлепшую гульню, але гэта адна з вельмі файных, як мінімум. Для свайго перыяда ўвогуле ідэальная.
БЛ-4? Я тебя не разумею. Так. Куди я йду? Я не пам'ятаю. Так, тут звалиться неприємно буде. Там далеко виходить, накольки пам'ятаю. Ну, вылазь. Я тебе бачу. Гэта челлендж. Бяреш перс 4-го ўзроўня і праходзіш Bloodborne. У мяне я ўзяў персонаж 4-го ўзроўня, але, на жаль, я ўжо падмацаваўся. Тэарэтычна можна. Адзінае, што я на некаторых босах буду літаральна... Будзе праблемна. Некаторыя босы без дадатковага здароўя, як мінімум. Я бы сабе даў трошкі магчымасці не ту кнопку націснуў. Так, я бы пакінуў сабе ўсё ж такі магчымасці атрымаць больш, чым адзін удар. Усё ж такі ўпаў. Так, ну добра, будзем разбірацца ўсё. Ну, першае штук 5, так. Я не памятаю, куды я іду. Выход её. Ой. Я клавіші, я кнопкі націскаю, не тыя. Я тут такі професіонал. Так. Я памятаю, што для мастка можа мне ўсё ж такі патрэбна ўніз спусціцца і там вось прайсці. Так, наколькі... Зараз мне пакрыху згадваецца. Цікава, я магу неяк праскочыць туды без неабходнасці? Я ведаю, што мы маглі вось на тую частку трапіць раней. Я спецыяльна туды не пайшоў, бо мы тады яшчэ ліхтарык шукалі. Вось цікава, я памятаю Гаскойна як вельмі праблемнага боса. Ты яшчэ жыў? Я памятаю Гаскойна, што ён быў праблемны. Ось зараз мне цікава, як я з ім сустрэнуся. Ён першы скілчэк. Так. Я ўжо трошкі разважаў на тэму таго, што у Bloodborne звычайна... Bloodborne увогуле, у Souls-лайкаў ёсць такая... у Souls'аў. Ёсць такія босы, якія правяраюць цябе, у пачатку. Пачатковыя босы, якія спецыяльна трошкі завышаны ў складанасці, каб ты быў, скажем так, дастаткова свядомы ўжо ў гульне, і потым становіцца значна прасцей. Вось гэта я памятаю. Мяне адно хвалюе. Я што, павінен там саскочыць абавязкова? Мне падаецца, што так, выбору няма. Я мог... Усё зразумеў, я мог спусціцца, і потым мне патрэбна... Калі я падымуся, то што будзе? Ой. Так. Гэта... Мне падаецца, я толькі што падмануў сам сябе, не? Вітаю, пушку. Дзесьці тут можа скарот ё. Заплутаў, так, я трошкі не памятаю. Я гуляў у гэту гульню... можа, я не памятаю, калі яна выйшла, але дзесьці праз год, праз паўтары пасля яе выхада я яе праходзіў. І пасля таго моманту амаль не кранала. Вось, і зараз пасля такога прамежка часу я такі, дзе я? Я як той Гэндальф у Валдары пярсцёнкаў. Я не памятаю, што яго парырваць, магчыма. Што ў тебе можна парырваць? Скажы мне. Можна гэта парырваць. Добра.
Усё можна ў яго. Добра. Так. Можа тут скарот. Там просто есть вариант яшчэ по каналізацыі той павошкацца і па ёй прайсці. І мне падаецца, што каналізацыя і ёсць правільны шлях. О, вы паглядзіце-ка, не-не-не, вы ўсё правильно, я тут прыйшоў. Так, дзе тут адчыніць? Я скарот сабе знайшоў. Дзяўчынка ў акне, так. Гэта вось ад яе. Я памятаю, што у яе ёсць... У яе ёсць гэтае самае. Яна неяк звязана з самім айцом Гаскойнам, вось гэта дзяўчынка. Ага, вось яна дачка Гаскойна, так. Але я не памятаю, што робіць гэтая музычная скрыначка. Нешта робіць, калі змагацца з Гаскойнам. Так, ну добра, ідзем уніз. Распавядай, бо я просто не памятаю ўжо. І я, калі шчыра, я бы ў любым выпадку забіваў Гаскойна без яе. Стан на некалькі секундаў. А выкарыстоўваецца яна толькі адзін раз. І, па-мойму, гэта працуе толькі ў першай альбо ў другой фазе. Нешта такое абмежаванне яшчэ ёсць. Альбо я зараз яго прыдумаў. Гэта абмежаванне, яго не існуе. Разы два спрацоўвае. Ага, і без розніцы якая фаза. Бо Гаскойн самы небяспечны ў другой фазе. І, па-мойму, гэтая штука працуе толькі ў, скажем так, у бяспечную яго фазу. А, на трэці пераходзіце ў другую фазу. Угу. Так, вы падымайцеся там, адпачывайце. Але я проста пабягу. Другую таксама дзейнічае. Добра. Я павінен зараз выйсці на Гаскойна. Я амаль 100% упэўнены. Так, усё, мы прыйшлі. Глядзіце. Глядзіце, якая справа. Памятаеце, я вам паказваў трошкі? Ну, па-першае, я баюся далёка наперад заходзіць. Яны ж не ідуць сюды, не? Яны стаяць. Усё добра. Бачыце вось той масток? Я шорткат памятаю, так. Вось гэта масток, які зверху знаходзіцца. Гэта той масток, на якім мы забілі клерік Біст. Царкоўную пачвару тую. Я паказваў вам зверху вось на гэты масток, і вось мы прыйшлі да Гаскойна. Вось такое ўсё звязанае тут. Вельмі файны левел дызайн. Абажаю такое. І зараз мы адчынім сабе шорткат, які верне нас амаль у самы пачатак. Зараз я гэта і зраблю і трошки падмацуюся яшчэ перад Гаскойнам. Трэба толькі прабегчы міма двух хлопчыкаў. Вітаю, хлопчыкі. Адпачываеце, спадзяюся? Оп. Мы зараз на тым жа самым ліхтарыкі, з якога мы і пачыналі. Мы зноў жа вярнуліся. Зараз у нас ёсць прамы шлях да самага боса. Так, падмацавацца трошкі. Я бы ўзяў сабе здароўе, бо Гаскойна я не памятаю, і біць ён мяне будзе шмат. Ось чаго будзе да гэтага. Бачу навіну, што эмулятор Bloodborne ўжо 100 FPS дае. Не халеры сабе. Бо не дачакаемся, мне падаецца, мы Bloodborne на ПК. Не будзе такой херні. Больш верагодна, што мы атрымаем Bloodborne 2, я скажу, нават у гэтага шансаў больш. Так, мы зараз вернемся, прабяжым зноў жа да самого Гаскойна і памрэм на ім. Вось такі план на бліжэйшыя 5 хвілін.
самі гульцы ўзялі ў сваю справу. Так, згодны, я думаю, у прынцыпе ўсё да таго ішло. Адайдзіце, калі ласка. Сабе шорткатик адразу запустим наверх, бо я упомню, что я тут помру. Так, по-моему, пробегчы до отца Гаскойна больше небяспечна, чым... Бачите, якая прыгажосць? Мне наколькі памят... Ау, ау. Я не памятаю, что больше бяспечна. Ай, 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 ай! Я не адолеў нават гэты масток. Да гэтага ўсё ішло. Што я там гаварыў? На бліжэйшыя 5 хвілін нашая мэта дабегчы да отца Гаскойна і на ім памерці. Ось прыкладна такое дасягненне у нас будзе. Два працоўных хлопца ўсё яшчэ тут. Ну, мэты на ўсё жыццё. Мы же ж прыкажом яшчэ. Лорд Левалет, калі што. Максимально падрыхтаваны для гэтай бойкі. Ау! Ну, навошта я так раблю? Вы глядзіце, я выжыў. А, не-не-не! Ай! Я спадзяваўся ударыць іх гэтым самым шарам гэтым. Галоўнае, а гэты хлопча ўвогуле, адкуль ён там взяўся, чаму ён там жывы быў, а? Там жа ўнізе толькі ў вадзе розныя брудныя пачвары водзяцца. Так, план на бліжэйшыя 5 хвілін. Дабегчы да отца Гаскойна і памерці. Ён за мной паляцеў, дык чаго ён не памёр? Пачвара такая. А, ну логично, логично. Ну я же, блин, герой, все справа. Это наше. Хлопцы, може погутарим просто, не? Може не потрібно? Ау. Мне бы ще здоров'я моє потребувалось так-то. Ось зараз у мене трималося. А той хлопча, не пам'ятаю, його лепей скіпнуть. Але він простий, односно. О, блин, холера, я его не смог пробить. Так. А гэта вядзе яшчэ ніжэй. Давайте споўзаем туды. Я просто не памятаю, што там знаходзіцца. Я, калі шчыра, здзіўлены зараз трошкі гэту лесвіцу пабачыць. Ага. Вітаю, прасючок. Давайте не пойдзем, не?
Абажаю парыраванне, парырываў усё, што толькі магчыма ва ўсіх частках, да якіх мог дацягнуцца. Калі выйшаў Секіра, я такі, так, гэта моя гульня. Так, гэтыя хлопцы там адпачываюць, не будзем перашкаджаць. Наколькі памятаю, там настолькі бескарысная рэч ляжыць, што... Я думаю, што пайшлі да Гаскойна. З Гаскойнам, па-моему, нават ролик будзе, не? Не, Lies of P так і не дабраўся. Вось зараз ён нас будзе збіваць проста. Мы тут до конца стрыма, каб вы разумелі. Beasts all over the shop. You'll be one of them, sooner or later. Я нават не памятаю, што яго парыруецца. Я памятаю, што ён мяне паддушыў. Не спрацаваў. Адчапіся. Ау! Я жыць жадаю. Не атрымалася. What's that smell? The sweet blood. Oh, it seems to me Ау! it's enough to make a man sick. Ты жудасна, адчапіся ад мяне. Не, не, гэта не парыруецца. Ау! І гэта не парыруецца. Давайте не будем гублять наших баночек со здоровьем. Я дозволю ему себя забить. Я буду зараз больше учиться, чем воевать с ним. Опс. Я его порыривал зараз, але он не ударил. Атаки у яго доволі хуткі. Уф. Было бы добра, каб у мяне засталіся яшчэ коктейлі Молотова на яго другую фазу, калі ён перайдзе у гэтага ваўкалака. Это было бы цудоўненька. Так, парыраванне у соусах яно прасцей. Ну, у соусах у сэнсе, у Bloodborne яно даволі складанае. Для тых, хто не ведае, у соусах ёсць механіка, пры якой ты можаш нанесці удар шчытом. І такім чынам, калі трапіш у вельмі кароткі момант, ты можаш адбіць атаку і заставіць ворага пахіснуцца. Але у гэтага ёсць рызыка. Калі ты гэтага не зробіш, то ты атрымаеш удар. Ну вось, твой адмен. У Bloodborne ўсё так же сама, але ёсць яшчэ дадатковае. Ты страляеш, то бок, ну, гэта пісталет гэты, які ў мяне ёсць, ён спецыяльны для гэтага я яго бяру. Яшчэ одну рэч, я забыўся. А як браць зброю ў дзве рукі? Ой, это не тое. Так. Я магу яе просто ўзяць у дзве рукі? Так. Я спрабую узгадаць, як гэта працуе. Ёсць тут такая магчымасць, што я магу гэтую пілу трымаць у двух руках? Па-моему, мне падаецца, не, я зараз прыдумываю. Тут на апярэджанні можна не трапіць проста ў ворага. Ну, па тыпу, ты літаральна вось было некалькі разоў, я проста не трапіў у Гаскойна.
Эй, хлопцы, може паразмаўляем? Можна і раскласць. Ну так, але там атакі даволі павольныя, мне не падабаюцца. Для БЛ-4, наколькі памятаю... О, цудоўны пачатак. Меня сустрэў адразу стрэльбай. Наколькі памятаю, гэта піла і з'яўляецца найлепшай зброяй, бо яе базавая атака вельмі высокая, і яе можна толькі падмацоўваць і, у прынцыпе, неблага атрымаецца. Ау. Ау. Ау, ау, ау. Дай. Пачварник. Ау, ау, некалькі ударов пропустил. Раз мне подается, мне просто застрелить. Я на бонусный дэмэдж по пачвараку? Вось гэтага я не ведаў. Ау. Так, вось гэта, мне падаецца... Прыляглі. У апісанні её. Добра. Я говорю, не, Кашкоін гэта больш за тое. Вось я ўжо гаварыў пра гэта, але я лічу, што гэта не вельмі ўдалая момант у Bloodborne. Працуе на сусвет, таму што гэта мае сэнс для сусвету. Але тое, што неабходна, ёсць неабходнасць фарміць сабе здароўе, ну, баначкі гэтыя, то гэта такі трошкі мінус, бо ў мяне няма магчымасці проста ўзяць, ну, я павінен бегаць час ад часу фарміць гэтай баначкі. Альбо хадзіць забіваць ворага. Ну, калі я ажадаў бы просто адбіць Кашкоіна вось увесь вечар. Напрыклад. Вось, я лічу, што гэта адзіны вось такі, ну, мінус, які... Ён добры, а яны паспрабавалі, паэксперыментавалі, але, ну, як мы бачым, нідзе больш яны гэта не пакінулі, толькі ў Bloodborne засталося. То бок, базавае здароўе, здаецца, Вось, але гэты масток, насамрэч, адзін з самых простых варыянтаў, каб пафарміць тыя ж кулі, напрыклад. І вось той хлопча зверху, і ўдала, ён даволі часта з яго падае баначкі гэтыя. Эй, халера, я ж тебе ударыў. Ой, ау. Вось, то, што я гаварыў, атрымаў сабе трошкі баначку з яго зараз. Вітаю, Кашкоін. Давно не бачыліся. Ау, ау. Не, можа лепей не? Можа мы добра паразмаўляем? Гарбаткі пап'ем? Пожалуйста. Ау. Ау. Больше он с нами размовлять може не будет? Не, я потом есть пару фраз. Оп. Подловили. Я увогуле, я памятаю, што мяне я его ненавіджу за яго другую фазу. То бок першая гэта
Яшчэ мы зараз адпачываем, калі што. Я таму трошкі шкадую, што ў нас няма гэтага молотава коктейляў. Я там на клерик біста вельмі неўдала выкарыстаў. У яго 3 фазы, я гэтага нават не памятаю. Ау. Ау! Ты што страляешься? Ты не плануешь перезаряджаться, калі ласка? Хлопча. Упс. Ай, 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 не. Отчепися. Отчепися. Да и что ж такое? Знову ударил. Треба було музикальну скриночку взяти. Ну що ж таки? О, почалося. Погляньте на прыгуна. Ау. Ай, заблоковала. Там где-то самые модульки сзади были. А, на другой ён бярэ сякеру 2 рукі. Добра, я нават не заўважаў. Як леў сапраўдна біўся. Добра. На гэтай спробе я згубіў большую частку сваіх баначак. Таму мы зараз займемся трошкі тым, што зайдзем у некалькі пакояў і пазбіраем гэтыя баначкі, бо яны мне спатрэбяцца. Ось гэты шаман заўсёды кулі дае. Ёсць. І зараз разберемся яшчэ з гэтымі, бо зноў жа з іх. Яны даволі часта падаюць з іх. Эй! Я ж цябе... Ты ж мяне! Я ж цябе! Ты куды такі? Ты? Зараз яны мяне заб'юць. Давайте звычайнымі атакамі будем просто біць іх. Ау! Упс. Можна і ў лыч атрымаць. Вось я атрымаў. Тыя хлопцы, з якімі... Вось гэтыя двое мяне забілі, можа, столькі ж разоў, колькі Гаскоін. На конт коктейляў я не ўпэўнены, што я змагу іх зараз атрымаць. Ну, па тыпу, яны ж абмежаваныя ў пачатку, яны не падаюць з ворагу, калі я не памыляюся. Ау! Валяюцца па ярнаму. Так, але яны... Мне падаецца, ўжо падабраў іх усе. Я падабраў 10. Мне падаецца, да клерик біста гэта абмежаваная ўся колькасць, якая толькі ёсць. Так, вось яшчэ 2. Добра. Давайте забяжым у тую хату, раз уж памёрлі. Збярэм яшчэ, бо з гэтых хлопцаў таксама падае. Не так часта, як ад вялікіх. Але верагоднасцю... Плюс яшчэ кулі. Штук 5 хопіць. Ну, мне падаецца, я падабраў ужо ўсе. Бо я падабраў 10, і я ўсе 10 выкарыстаў. Ну, я не вельмі ўдала клерик бістам пазмагаўся. З другой спробы забіў. Так.
Я не памятаў дакладна, ці на клерик быста варта іх было выкарыстоўваць, ці на гаскойна. І магчыма на гаскойна лепей было бы пакінуць. О, не спусціў сабе, не падняў ліфт. У чэліка ў сне не-не-не, яны яшчэ не з'явіліся. Ну, не павінны, по крайней мере. Я ўпэўнены, што не павінны з'явіцца яшчэ. Рана занадта. Я дакладна не памятаю, за чаго яны з'яўляюцца, але павінны пазней. Так, зараз мы спецыяльна лячыцца не будзем, бо у нас 8 апошніх шклянак. Калі забіць, то забіць не страшна. Мы лепей набярэмся шкляначак больш на іншую спробу. Я зараз чакаю, пакуль вось гэтая штука дакаціцца до нас. Страйк. Давай, ходь сюди, хлопча. Ау! Ау! Я думав, я його доб'ю з другого удара. План на ближайшие 5 хвилин. Мы идем до отца Гаскойна и помираем на им. Ой, будет смешно, когда я бы от гэтага самого першага помер. 5 хвилин. Просто кожные 5 хвилин могут быть наступные 5 хвилин. Было бы добра сабе хоць трошки падмацаваць. Ау! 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 Так. Добра, ёсць. Яшчэ 2 скляначкі. Нам бы трошечки можа падмацавацца, хоць гэтых бы застрэльваць з адной атакі. А, я ўжо опусціў так. Конечно, мы прохожуны, мы готовы забивать яйца Гаскойна. Амаль. Рыкуемся. Ау! Не-не-не-не. Не. И он там запаливать не собирается? И он проспал. Там хлопча літаральна просто проспаў момант, калі ён быў запусціць гэты шар. Прызнайся, колькі гадзін вытраціў на першай спробе стварэння прыгожага персонажа. Гэтага стваралі прыкладна хвіліны 2. Самы прыгожы персонаж, які ў мяне быў. На першай спробе. Самы першы персонаж... Я ў Dark Souls у першым доўга ствараў персонажа. Вельмі доўга ствараў. Потым зразумеў, што я прамарнаваў шмат часу ні на што. Окей. Дамовіліся. Так, стварэнне персонажа тут такое сабе. Літаральна ўсе персонажы аднолькавыя атрымліваюцца. Што б не рабіў. Зараз мы гэтых двух прапусцім. І пойдзем адразу на масток, бо літаральна гэтыя двое адны з самых небяспечных тут.
Для тых, хто можа толькі далучыўся, мы зараз займаемся тым, што бегаем і паміраем да другога боса ў гульне. Гэта Bloodborne, якая выйшла, не памятаю, у якім годзе, 14-м, 16-м? Ось. Атрымліваецца, якая справа. Отец Гаскоін знаходзіцца вось па-за гэтым мастком у 15-м годзе. Окей, добра. Зараз коціцца. Добра, страйк. А, не, там один выжыў. Вы паглядзіце. Хлопча, ты што тут адзін робіш? Отец Гаскоін — гэта чалавек, які падчас свайго палявання пакрыху ператварыўся ў пачвару, як і гэтыя людзі тут у горадзе. На жаль, ён адзін з самых непрыемных пачатковых босаў ва ўсёй серыі. Так. Давай, прайдзі сюды, калі ласка. А яшчэ да яго непрыемны падыход. Па тыпу сам бос яшчэ непрыемны, а не дапамагае? Оп. Не дапамагае тое, што да яго даволі доўгі шлях і воргі небяспечныя. Самы непрыемны. Я таксама так думаю. Мне ёсць адчуванне, што нейкі з першых босаў у першым Dark Souls'е, нават зараз, пасля столькі год, ён усё яшчэ можа быць праблемным. Мне падаецца, гэта Таурус, ну, па тыпу на сцяне, который. Я ўжо дрэнна памятаю. Суддзя Гундзір даволі просты, калі шчыра. Ён складаны, калі ты толькі бомжом пачынаеш, то бок без нічога голым. Вось тады ён складаны, а так ён не вельмі праблемны. Вітаю, Гаскоін. Гэта босс. Ау. Які зараз нас адлупцуе. Ты што ж ты будзеш рабіць? Ау! Ты можешь не забивать меня? Добра. План на ближайшие 5 хвилин был выкананы паспяхова. План на наступные 5 хвилин вы уже ведаете. Этих снова бежим. А у Данритгу перший обов'язково босс добре дає улучшить. Мне сумно трошки, что у перша... Это той, на яким ты обов'язково повинен померти, так? Потому что, коли его забиваешь, литерально там ні галери нема, треба забиться. Той, які у гэтым самым, у замку, так? Ну, ён просто складаны, даволі. Маргіт, гэта той, які ў замку, я правильно памятаю? На самом уваходзе яго. Угу, так, згоден. Поданенький хлопчак. Что цікаво, сам-то замок, ну, не обов'язково, ти ж можеш його обійти. Ну, там є проїзд за замок по колу. Не, там для сюжету обов'язково, ти повинен там собі можливість відчинити. Вось я насамрэч чаго не спрабаваў, бо мне класы вельмі дурныя, які былі ў Elden Ring, я не спрабаваў яго парырываць. Ён просто выглядае як босс, які добра парыруецца. Вось гэта Магрит. Неяк так. Ён як кліент на парыраванне выглядае. І што ты сабе уяўляеш? Ён просто праігнараваў мою атаку. Зараз мы вельмі хутка скончыцца. Добра паруецца, так. Я вось ніколі не спрабаваў.
Пакуль неблагая спроба. Давайте покарыстаемся трошки баночками. Я зараз літерально скочив на його атаку. Ось зараз таке і скончився. Ай! Слупи! Хто поставив слупи тут? Я його парирував, але і він мене ударив. Чудовно. Ну? Не-не-не-не-не. Не-не-не. Отшипися, отшипися. Бадьори які. Поглядите на його. Слупск. Ну, літерально город Слупск. Так, у нас з нашими намаганнями уже по краху кулі починають скончуватися. Один на хлопча по дорозі, з якого можна нормально їх фармити, гэта вось літаральна вось тут чалавек з мініганом. Или ударили літаральну цемру. Вось гэты хлопча. І ўсё. І гэтага не той каб шмат. Мне бы іх значна больш. Так, з іх таксама, але я выкарыстоўваю больш, чым я з іх зараблю. То бок, ну можа яшчэ на пару спроб нармальна будзе, а потым прыйдзецца тупо фарміць. Што непрыемна, чым я не вельмі жадаю займацца. Я не супраць фарміць кулі, але вось за здароўем трошкі нешчаслівы я ад гэтага. Кроў на набоі. А, вось гэта я памятаю. Так, толькі не памятаю на якую кнопку націскаць. Падаецца, калі яны скончваюцца па тыпу такога. А, кнопка ўверх. Добра. Ну вось тут у абоіх выпадках атрымліваецца я абмен такі сабе. Ага, у любым момент. Такі сабе абмен атрымліваецца ўсё роўна. Па тыпу, мне патрэбна і здароўе зараз, і кулі. Ты боску, які патрабую ўсё. Так, усі Ні, одного не переїхав. Тебе будет что? Не, не будет. Идем далее. Ніколі не бачили гэтага мостка. Вось гэта удар некалькі разоў цэглай. Это самае, каб здаў яго. Бо калі ўжо першы ўтратыў, далей будзе горш. Вось гэтыя хлопцы таксама, мне падаецца, з іх кулі ідуць, але яны такія непрыемныя, што я лепей бы з імі не змагаўся ўвогуле. Пачакайце-ка, што іх там ляжыць? Можа там кулі ляжаць? Не памятаю. Мне падаецца, дрэнна я зрабіў зараз. Трошки адыдзем. Ау. Кроу. Угу. 2 крыві з кожнага. Іх навошта чапаю. Мне было цікава, што вось тут. А што гэта
метка робить. Так, метка. А, это вернуться назад на ліхтарик. Я вообще ненавиджу, коли він починає со стрельби. Мені подається, на этом я не скончить. Да что ты будешь робить? У канализации фэшн-сет можно поднять? Пошли у канализацию. Нахрен это раскойно? Я ожидаю фэшн. Усё, идем у канализацию, 100%. У канализацию есть некалькі шляхов. Треба глядеть. Я ще по дорозі трошки пофармим, може, хоч корисним чим займемося. Ну, для крутості обов'язково. Коли ти круто фецько виглядаєш, то відомо ти будеш пошкодження наносить. Куди ж без этого? Да не, мы там только для прокажности и бежим туди. Так. Ти, хлопче. Мне подається, я трошки не туди побіг. Ой, чесно, там ніхто змагався і помер. Так, те тут, те не тут. Подається правильно. Зараз вывалимся в этом боку. Бо, памятаете, мы унизе там ходили, а вот сверху мы не ходили. А тут что, Чтобы кабусь эту штуку забрать, треба скинуть спочатку вниз, а потом знайти ее там. А! Ух! Холера. А! Патушкову нашли. Патушкову нашли. Я сюда не за патушками пришел. Так. Дайте-ка мне момент, у меня чатка возникла. Так, это я вылез. Я нават не памятаў, что тут такое место ее. О, яно все еще тут. Угу. Мы тут провалились в самый низ. Нам бы наверх трошки забраться. Так, веды, гэта добра, але мне падаецца, я прадзяўбаў зараз свой момант. Мне трэба падняцца зноў, каб я змог там на платформе той падабраць рэчы. Прыйдзецца абыходзіць зараз. О, мяне сустракаюць. Этого хлопца слева я не чакаў.
О, хоць з гэтым разабраліся. І за яго 3 кулі. Кулі я люблю. Так, вось одна рэч вось тут, другая вось тут, я так разумею. А, я ўжо падабраў яе. Там я некую дзіду падабраў, калі што. Так, яшчэ пацушклі. Дзіда піла, зараз паглядзім на яе. Вось, і крывавік. Так. Дзіда піла. Я не памятаю, што ты такое, але мне падаецца, я ўсё роўно пакінуў сваю тую, што ёсць. Ну, у прынцыпе, не вельмі адрозніваюцца ад маёй базавай зброі. Я памятаю, што можна іх выкарыстоўваць у комбо. Просто што, скажем так, не зусім мне падабаецца камбінацыя, якая у... Я толькі выкарыстоўваю вось у гэтага, ну, у сякеры гэтай. Я выкарыстоўваю толькі тады, калі не дацягваюся. То бок, ну, ой, блин, не атрымалася. Вось такі удар, калі я разумею, што не дацягнуся атакай, то я перахаджу ў яе, каб дацягнуцца ўжо. Дакладна. У асноўным. Так. Добры дэмэдж дае. Можа і варта, можа варта было б выкарыстоўваць часцей, але я выкарыстоўваю толькі той выпадак, калі я не дацягваюся. Калі стаміна. Ну, мае сэнс для менеджмента сваіх ресурсаў. А, патушок. Дацягнуўся. Бо зараз можна было бы раскласці. Так. Каналізацыя, гаворыш, так? Ну, акрамя дзіда пілы, там яшчэ одно месца, якое я не праверыў, але мне падаецца, там нічога карыснага няма. Зараз бегаем туды на всякі выпадак. О, пачакай-ка. Вось гэта я ожидаю забраць. Нет, тут бяспечна. Ладно. Вось гэта чалікі ў брудзе на пузе, вось яны. Усе там. Зараз пад намі. І 2 праходы. Давайте-ка перад гэтым, пакуль мы туды не палезлі, да гэтых чалікаў на пузе. Мы зараз залезем у самы-самы верх. Нам патрэбна вось на гэтую вылезці. А, нет, туды вверх занадта высока. Бо тут ёсць лут нейкі, глядзіце, вось там. Зараз падымемся, забярем. Мы шукаем душ. Душ было бы няблага, але пакуль абыдземся без яго. Нам... Ой, блин, атакавалі. Нам гэты бруд толькі прыгажосці дадае. Ау, да што ж такое? Адчапіцеся. Я увогуле не за вами. Ты што я набягаю на гэтай кулі? Так. О, я так і планував. Я докладно так і планував сюди скинуться. Не сюди, а по сет. Мне падаецца, вось там вось, куди я зараз гляджу, там з іншага боку увогуле. Ну, по типу каналізацію, але з іншага боку. І я ведаю куди, але я вже ожидав тут подсобрать все. По началам, што на пузе? Вось туды. Я вось зараз туды показываю. Мне туды патрэбна.
Угу. А для гэтага мне патрэбна ўвогуле моцна назад і там прасцей увогуле вяртацца на гэты наш на ліхтарык. Але раз такая справа, раз мы тут, то я жадаю яшчэ одно месца праверыць. Ад клерк біста. Так. Я туды нават забягаў, просто мне яшчэ не быў адчынены эскарот, і я вырашыў, што лепей туды не палежу. Я спрабую згадаць, што ў канцы таго калідора вы зараз. А, там прасючок. Не ідзем туды. Усё, я зразумеў, у мяне склалася мапа. Не робім мы гэтага. Так, у нас набралося трошкі нашых гэтых крыві. Ну, давайте сходзім туды ўжо. Можа проста падмацавацца час. Мы адзін узровень амаль можам сабе падняць. Для тых, хто не разумее, дзе я тут увогуле бегаю зараз, я каля мастка з отцом Гаскойным, але я просто тут на экскурсіі зараз абыходжу тэрыторыю. Так, зараз мне, калі я іду, вось гэта клерик біст у нас тут, я пайду вось так, падымуся. Я могу тут... Не, там я вернуся назад, гэта не падыдзе. Мне трэба вярнуцца на плошчу такую. О, цікава, не падабраў. Мы зараз вернемся на масток. Там у канцы мастка ёсць варыянт. Павінен быць. Бо мы ж адсюль прыйшлі першапачаткова. Вас мы прапусцім. І наколькі памятаю, вы сюды. Мы павінны вярнуцца вось сюды. І гэта павінна быць яно. Так, зараз галоўна не забіцца. О, халера! Падай уніз, калі ласка. І ты яшчэ! Сабралося вас. Так, добра. Плюс-мінус як планаваў. Тут у нас ёсць пад'ём, але ён не абавязковы, мне падаецца. Так, он зусім не абавязковы нейкі. Добра. Ходзім назад. Хлопчыкі, вы там усё яшчэ унізе. Сачаць за мною. Мае фанаты. Альбо не. Давайте не пойдем, не? Так, калі я скокну ўніз, вот здесь-те тут, галоўна не прадзяўбацца. О, блин, там лесвіца была. Описать зверху. Зараз спрабую. Ось так, прыкладна. Попісаў зверху. Альбо мяне зараз згрызуць тут. Не. Жить. Бежим. Так. А ё-моё. Ха-ха, не. Подобрал. Усё по плану. Мы готовы, мы зараз апранемся як чорт. Так, дзе моя? Гэты забег спецыяльна быў толькі для таго, каб выглядаць прыгожа. І ўсё, у прынцыпе, ў такім выглядзе можна да самага канца гульні і бегаць. Мы готовыя. Ну, кайфы, зараз мы Гаскойна развалім. У такім выглядзе 100% павінны. Гаскойна, сцеражыся. Ты такога прыгожна яшчэ не бачыў.
Ну, прыгажости, погодите. Уже у крови? Добре, что по канализации еще не швендались. Дадим ему трохи побить поветра. Оп, jeszcze ніхто живий? Ти живий. Вітаю. Ну, аж мура на Хэллоуін. Вау. Я вот у голову такое не приходило, але гэта ўжо гучыць ачмурэнна. Так, у нас ёсць у прынцыпе, мы вельмі няблага забягаем зараз да Гаскойна, але ёсць верагоднасць памерці ўсё роўна. Ну, спадзяемся, будзе ўправа. Ты 2 разы можаш страляць? Ты ж мурэў 3 разы. Бос кулямёт. Можа, варта было бы палепшыць сабе зброю, вось адзіны мой памылка не траецца. Ау! Ау! Мною пробили могилку. О, я напужаўся яго. О, не, только не могилки. Могилки мои самые горшие враги. Оп, переутворяется. Меня снова сустрели могилки. Треба было скриночку эту музычную взять. Ау. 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 Заодно проглажу сервер, и он меня забил. Фэшн і адразу шмат пашкоджанняў дадалося. Ну, амаль. А я думаю, што калі падмацаваць трошкі гэтую сякеру мою, пілу, альбо як яна там лічыцца, мне падаецца, шансаў будзе значна больш. Блин, патронаў літаральна, вось мне 2 засталося. Гаскойн з'ядаю ўсё. Я забіў інваліда з мініганам. Тут складана ўсё. Ось гэтага хлопчука яшчэ тут сустрэну. Бо яго кулі могуць быць.
Можна мені, калі ласка, трошки? Дякую, вялікі. Нічого у яго няма. Не, ён можа інвалід, насамрэч, толькі пагражае ён мне гэтым мініганам. Так. На кім можна было бы... Ой. А, блин, могу ударить, але не ударил. А вы зараз яно не парыруе. Цудоўна. Ой, идите нахрен, пойду я туды. Гэтых хлопцаў зараз пераедзе валуном, заб'ем вялікага і насамрэч пойдзем назад. Я паспрабую трошки... Мне падаецца, на першае паляпшэнне там павінна быць амаль нічога патрабаваць. Укаціліся. Так. Можна ў заскоена забраць кроў. У мяне не тое, каб шмат крыві у апошні раз. Я памёр на гэтых самых, на пасуках у каналізацыі. І пасля гэтага адразу пабег да заскоена. Там прыкладна 500-600 крыві. Там амаль нічога няма, так што яно таго не варта. Ну, такое сабе. На фэшн-сеце так, прыкладна да амаль 2000. Але ж, ну, ўжо ўсё, ўжо мінус. Я на раской не быў. Ну нічога, саляві да саляві. Але разім. Няма і няма. Адзінае, што мяне цікавіць, чаму я гэтых хлопцаў... Не, я іх парырываць не буду, на іх кулі уходзіць. Як у такого мініганшчыка на мяне. Давайте просто вернемся, перазапусцім усіх. Праверым яшчэ у Мары гэтай, ці ёсць, колькі ўвогуле патрэбна паляпшэнне. Бо я не ўпэўнены. Так, я да падмацавання зброі зараз, бо гэта зараз мне дасць значна больш, чым мой узровень. Мае ўзроўні мне будуць даваць не толькі шмат. Угу. Так, не, гэта сховішча. Майстэрня, вось яна. Варштат. Палепшыць. 240 усяго. Поўная херня, гэта яшчэ 280. Ды халера. 340. Блин, можна было бы яшчэ. А, у мяне крывавікі гэтыя скончыліся. 0 засталося. Але няблага, няблага. Руны, мне падаецца, у мяне яшчэ адсутнічаюць як клас, я не магу іх накладваць на зброю. Адрамантаваць. Усё адрамантавана ўжо. Так. Мне патрэбна 8 крывавікаў, і іх уже не будзе. Ну, то у меня іх тупа няма, у меня іх 0. Так што яны мінус. Першы гему гаскоена ляжыць, калі не было тое. А вось гэтыя гліфы, меткі ахотніка, якія накладваюцца на зброю, яны ж, па-мойму, ну, руны, альбо як яны там. Як яно змяніць? Як гэта працуе-то? Абіраем яго? Не тое. А, то да гему ўстаўляюць. Добра, я забыўся ўжо проста, як гульня працуе. Так. І... Не, гэта ўсё не то. Ну, добра. А руны гэта на сябе накладваць. Ну, пад нашае паляпшэнне. Зараз увогуле такі, нешта такое было ў гульне, неяк яна так працавала.
План на ближайшие 5 хвилин. Идем до отца Гаскойна. И говорим ему витаночки. Так, буде? Нема нічого. Хлопче з мініганом. Ось за його кулі завсюди є. Я уже до верхних не пойду, холера з ними. Без парирования мне будет складано, бо у меня только 7 куль. Я думаю, мы зробим еще несколько спробов. Поглядим, як Гаскольну буде пробиваться. Хилок нема. 12 ще нормально. Коли все пойдет добре, то мне ни одна не спотребится. Так. Блин, а там один ускошил бок. Вырытался. Глядите. Хлопча, я б на твоем месте в угле поглядел на это все, забил и пойшел по своих справах. На Гаскойном... Ты можешь... Эй, а чему? Эй, хлопча. А что за холера? Две кули ему без розницы. Нарешті. Так, Амалія його добили. По часі, насамрэч, мы ўжо пакрыху будем нам скончваць. Я паспрабую яшчэ, можа, зараз, можа, яшчэ дзве спробы Гаскойна і буду скончыць на гэта. Ён лічыць не ўмее, ну так. Яны як оркі з Вархаммера, калі не вераць у тое, што куля ў яго не трапіла, альбо не можа іх падлічыць, значит нічога не трапіла. Так, толькі 6 куляў. Это вельмі дрэнна. Нам на яго не хопіць. Ай! Вельмі асторожна выкарыстоўваем кулі. Так. Ці быў Ленін оркам? Ленін, вядома, быў грыбом, а оркі з'яўляюцца грыбамі, так што ўсё сыходзіцца. Ды ён задзяваў. Хопіць страляць. О, самое найлепшае у меня зараз. Моя Фрея сядзіць літаральна каля тэлевізора, закрывае частку. Это самое дапамагае. Калі што, чатку я ў гэты момант не бачу, таму што яна літаральна на чаткі сядзіць і на босе. Ау. Ау. Я потом моя жонка зрабіла пару фоток, будзе ў тьютары Фрей, якая дапамагае мне забіваць босса. Так, куль засталося яшчэ менш. Нам каб з Гаскойном змагацца, трэба фарміць кулі. А яны не падаюць. Вот это хлопча, мяне заўсёды ратуе.
У него заўсёды ёсць трошки куль. Давайте наверх яшчэ сходим, у іх могуць быць кулі. Хлопча. Не. Може ти? О, блін, я ще живий. Окей. Полового здоров'я нема. Може той хлопча має? Так само нема? Добре. Не побачимо сьогодні кулів. Сквапные якія. Не побачиш їх больш, ад їх больш нічога. Мне падаецца, мы ў гэтым горадзе апошнія кулі забралі. Стаіць, глядзіць. Фэшн, паглядзі на мяне. Ён мяне зусім не паважае. Так, добре. Наконт не сочыць за чатам, складана сачыць за чатам, калі там літаральна і босс, і яшчэ і котка дапамагае чытаць яго. Яна за мяне чытае, яна на чаце. Так. У нас 5 куль і 14 здароўя. Яна ўсё яшчэ тут. Ну, яна літаральна каля чата зараз сядзіць. Так. Давайте дадзім яму просто атакаваць. Звычайную атаку правесці. Якую-небудзь. Давай. І просто даб'ем яго. Звычайнымі атакамі. Трошки крыві. Але гэта не кулі. Хлопцы, мне кулі патрэбны. Дзякую вам вялікі, але мне кулі зараз патрэбны. Ну што, Гаскоін? Ой, да сур'ёзна, ён з кулі пачаў. Ой, хопит стрелять. Задёбал стрелять. Хопить? Хопить? Спынися, Гаскоин. Ты не человек-кулемет. Больше ты. Гаскоин, ты что робишь? Спынись. Ау. Так. По кулях у нас реально проблема. Хоть сюда. Ау. Ладно, не хоть, не бей меня, не бей. Ау, ау, ау. Полечиться.
Толькі не могілкі, калі ласка. Ау! Тут задолбал, не! Амаль. Добра. Я думаю, на сёння хопіць, бо ўжо час. Давайте я вас буду перадаваць далей. У панядзелак дакладна будзем яшчэ гуляць ва што-небудзь на PlayStation, бо камп'ютар дакладна не прыедзе. Мы толькі заўтра яшчэ будзем стэлефануцца з людзьмі з майстэрні і глядзець, што там з самім камп'ютарам. Так што ён пакуль яшчэ прыедзе, гэта дакладна не адзін дзень будзе. Вось, а вас я перадам. Давайте я пагляджу, хто у нас ёсць. Так, Лепус гуляе ў God of War зараз, Міхась Гарэза ў Resident Evil 4, а Малаток залез у Cities Skylines. Давайте я вас да Міхася перадам сёння, бо ён, хутчэй за ўсё, таксама з PlayStation будзе вельмі тэматычна пераходам у нас. Ён якраз ловіць рыбку там, гуляе ў гэта самый, сімулятар рыбалова. Давайте я до вас до яго накірую. А вам жадаю добрых выходных і пабачымся ў панядзелак.